Нам часта кажуць, што мы ў замежжы адарваліся ад Беларусі, адарваліся ад зямлі. І ў гэтым сэнсе канцэпт «Новая Беларусь» пакуль не дапамагае умацаваць гэтую сувязь, а хутчэй стварае яшчэ больш нагодаў для непаразумення. Бо сапраўды ж дагэтуль канкрэтнага адказу на пытанне, што мы разумеем пад новай Беларусю, няма. А ў яго адсутнасці ўзнікаюць новыя пытанні і непаразуменні. Нібыта новая Беларусь – гэта Беларусь у эміграцыі, а там, за мяжой, засталася старая. І часам, шчыра кажучы, насамрэч падаецца, што менавіта такое ўспрыманне існуе па абодва бакі мяжы. Быццам новая і старая Беларусь сапраўды падзяліліся геаграфічна, як паўднёвая і паўночная Карэя, альбо як заходні і ўсходні Берлін, паміж якімі сцяна. Бо сцяна ж літаральна існуе. І па-за ёй Беларусь не новая, а тая, што і была. Мы шмат размаўляем пра тое, як узаемадзейнічаць паміж сабой нашым структурам у выгнанні, як дамагчыся нарэшце адзінства і ці магчыма гэта ўвогуле. Пра вынікі, стратэгіі, пра недахопы і памылкі. І гэта ўсё, безумоўна, важна. Але толькі тады, калі мы не плануем застацца па гэты бок сцяны і захаваць яе. Калі замест сцяны мы хочам будаваць паспяховую, дэмакратычную, незалежную краіну, адрозную ад таго, што зрабіў з Беларусі Лукашенка. Абноўленую, новую. Дык якая яна, новая Беларусь? Менавіта ў адказе на гэта пытанне павінны палягаць нашы мэты. Як і каштоўнасная падстава для нашага адзінства. Не толькі структура ў замежжы і часовай дыяспоры, а адзінства нацыянальнага. Так, гэта рэфлексія. І, на мой погляд, яна зараз вельмі патрэбная. Патрэбна пашыраць абмеркаванне новай Беларусі, каб гэтая тэма гучала шырэй, каб яна выйшла па-за межы канферэнцыі круглых сталоў. Дык што такое новая Беларусь? Што мы сутнасна ды ідэйна разумеем, калі прамаўляем гэтыя словы? Што ляжыць у падмурку той Беларусі, якую мы хочам пабудаваць? Усё часцей у размовах з рознымі прадстаўнікамі беларускага дэмакратычнага руху, перадусім нацыянальна арыентаванымі, я чую такі тэзіс – свая дзяржава. І гэтае словазлучэнне, на мой погляд, сапраўды гучыць дастаткова ёміста, дакладна і зразумела. Больш зразумела і асэнсавана, чым, напрыклад, абстрактная новая Беларусь. Скажу больш, напэўна, гэта і ёсць самы удалы адказ на пытанне, што такое новая Беларусь. Новая Беларусь – гэта свая Беларусь, свая дзяржава. Давайце паспрабуем паразважаць і раскласці гэту ідэю на яе сутнасныя складнікі. Я прапаную сваё бачанне, але ж буду ўдзячны кожнаму, хто дадасць і свае меркаванні. Давайце распачнем гэтую дыскусію. На мой погляд, свая Беларусь – гэта ў першую чаргу незалежная Беларусь. Гэта Беларусь, якая не знаходзіцца пад імперскім уплывам чужынскай краіны, што не прызнае наш суверэнітэт, нашу незалежнасць і самастойнасць. Незалежная Беларусь – гэта дзяржава-суб'ект, а не аб'ект уплыву. Гэта вельмі важна, бо на ўзроўні палітычнай дэкларацыі дэмакратычныя сілы фіксуюць еўрапейскі выбар Беларусі, то бок Беларусь як раўнапраўнага партнёра ў еўрапейскай сям'і народаў, як будучага чальца еўразвяза, дзе незалежныя дзяржавы – гэта раўнапраўныя партнёры, якія дамаўляюцца, а не сатэліты, якім дыктуе сваю волю агрэсіўны сусед. І разважаючы пра гэты геапалітычны выбар далей, мы кажам адкрыта, што наш выбар – гэта найперш выбар без Расіі, што гэта Беларусь без саюзнай дзяржавы, без АДКБ, ЕАЭС, і я дадаю, без СНД. Бо толькі пакінуўшы гэтыя расіяцэнтрычныя праекты, мы станем самастойнымі і зможам выбіраць сваю будучыню. Так, гэты погляд пакуль падзяляюць не ўсе. І гэта пытанне шырокай дыскусіі, пытанне камунікацыі і працы з грамадскай палітычнай думкай. І гэтую працу варта праводзіць, бо пазбяганне пытання геапалітычнага выбару нібы на прагматычных падставах альбо грунтуючыся на бягучай сацыялогіі ў той яе форме, якая існуе зараз, гэта памылковы падыход. Калі мы працягнем пазбягаць вострых пытанняў сёння, калі працягнем пазбягаць выказвання палітычнай пазіцыі і волі зараз, то хіба мы зможам нешта казаць пра Беларусь заўтра? І тым больш, калі казаць пра нашы палітычнай структуры, прэтэндаваць на ролю тых, хто хоча павесці Беларусь у гэтае заўтра. Не зможам. Таму мы павінны казаць адкрыта. У сваёй Беларусі нам не патрэбны ніякія расійскія інтарэсы. Мы павінны абараняць сваю ідэнтычнасць, сваю культуру,
сваё права на самавызначэнне і свае нацыянальныя інтарэсы ад любых спробаў падпарадкаваць іх інтарэсам іншай дзяржавы. Мы не павінны саромецца словаў «Беларусь перадусім», не азіраючыся на старэйшага брата і тым больш не падмяняючы сваю ідэнтычнасць ягонай. Бо ідэнтычнасць у нас ёсць, і гэта самае каштоўнае, што ў нас ёсць і што мы здолелі захаваць праз стагоддзі, нягледзячы на ўсе спробы нашу ідэнтычнасць знішчыць. Мы не павінны дазваляць, найперш самім сабе, ігнараваць ці нават зневажаць нацыянальна, бо нацыянальнае гэта значыць нашае, роднае, сваё, а сваё трэба шанаваць. І шанаваць так, каб яго шанавалі іншыя. На сваім трэба стаяць цвёрда і з гонарам. А яшчэ за сваё трэба адказваць. І гэта другі складнік. Свая дзяржава – гэта адказная дзяржава з моцным самакіраваннем. Можна колькі заўгодна спрачацца пра форму кіравання дзяржавай. Парламенцкая, парламенцка-прэзідэнцкая, прэзідэнцкая. Можна напісаць колькі заўгодна адпаведных праектаў Канстытуцыі, але пачынаць трэба сябе. Пачынаць трэба з разумення, што крыніца ўлады – гэта народ. А народ – гэта не нешта абстрактнае, а кожны з нас на сваім месцы, у сваім населеным пункце, горадзе, мястэчку. І кожны з нас мае голас і права выбіраць, вырашаць і ўплываць на тое, як павінна функцыянаваць, выглядаць і развівацца наша жыццёвая прастора адпаведна з нашымі інтарэсамі і патрэбамі. Дзяржава і кожны яе складнік – гэта маёмасць грамадзян. Органы ўлады – гэта наёмны менеджмент, які абслугоўвае нашу маёмасць і адказвае за сваю дзейнасць у адпаведнасці з нашым запытам. І чым актыўней мы рэалізуем ды адстойваем свае маёмасныя правы, чым актыўней удзельнічаем у кіраванні сваёй маёмасцю, пачынаючы з мясцовага ўзроўню, тым менш верагоднасць, што яна пачне кіраваць намі. Ці так зараз працуе Беларусь? Ці такія адносіны паміж крыніцай улады народам і дзяржавай існуюць зараз? Відавочна, што не. Бо дзеля гэтага неабходны трэці складнік – празрыстасць. Таму, што свая дзяржава – гэта празрыстая дзяржава. Усё, пачынаючы ад фарміравання і выкарыстання мясцовага і дзяржаўнага бюджэту, дзяржаўных тэндараў, дзяржстатыстыкі, заканчваючы распрацоўкай рэформаў і законапраектаў, паседжанняў органаў улады і гэтак далей, павінна быць абсалютна празрыстым для кожнага грамадзяніна. Ніводнае рашэнне не можа быць прынята і ніводная бюджэтная капейка не можа быць вытрачана без удзелу грамадзян і ў ліку іх запытаў і інтарэсаў. Бо там, дзе ёсць празрыстасць, немагчымая дыктатура. Там, дзе ёсць празрыстасць, там існуе свабода. Там узнікае свая дзяржава. Свабода і празрыстасць – гэта тое, што зноў жа змяняе сістэму кантроля ў дзяржаве на карысць грамадства. І так павінна быць у Беларусі. Больш за тое, гэта пра дабрабыт. Просты прыклад – падаткаабкладання. Калі грамадства бачыць і кантралюе выкарыстанне бюджэтных сродкаў, сфармаваных з падаткаў, эфектыўнасць гэтага выкарыстання ўзрастае шматкротна. Адпаведна ж, значна ускладняюцца магчымасці для ўзнікнення карупцыі і такім чынам узнікаюць падставы для зніжэння падаткаў, бо бюджэтныя сродкі не раскрадаюцца так, як гэта адбываецца ў Беларусі зараз, і раскрадзенае не трэба кампенсаваць за кошт грамадзянаў. А якой вы бачыце сваю дзяржаву? Дадавайце свае ідэі, думкі, прапановы, каментуйце, выказвайцесь публічна, калі для вас гэта бяспечна, ці не публічна у адпаведным коле сям'і, сяброў, аднадумцаў. І абавязкова далучайцеся да ўдзелу ў выбарах у каардынацыйную раду, праз якія мы разам здолеем пераўтварыць яе ў сапраўды прадстаўнічы і адказны орган беларускага грамадства. Орган, які патрэбны сёння, каб прадстаўляць і бараніць інтарэсы і правы беларусаў і адстойваць незалежнасць нашай краіны на ўсіх даступных нам сёння пляцоўках. І орган, які будзе патрэбны нам заўтра, у транзітны перыяд. Мы, каманда Паўла Латушкі і Рух за свабоду, стварылі кааліцыю для ўдзелу ў выбарах у каардынацыйную раду трэцяга склікання, якія пройдуць 25, 26, 27 траўня. Мы ідзем на гэты выбары, бо мы адчуваем адказнасць за тое, каб змагацца за Беларусь, за сваю дзяржаву сёння і зрабіць яе сапраўды незалежнай, адказнай і свабоднай заўтра. Адказнасць заўсёды пачынаецца з выбару. Давайце зробім яго разам. Нумар нашага выбарчага спісу 9. Жыве Беларусь!